Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Крыштафа Арцішэўскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Давайте пазнаёмімся з нашым гістарычным госцем. Гэты госць вельмі знакавы чалавек, авантурнік такі, разам з тым чалавек ідэі. Чалавек, які меў супярэчлівы характар, і чалавек, які зрабіў пэўныя такія дасягненні. Ён вельмі такі цікавы персанаж гісторыі Беларусі, хоць нарадзіўся ў Польшчы, але прыехаўшы сюды, вывучыў беларускую мову і стаў адным з асноўных такіх пісараў пры двары біржанскіх радзівілаў, якія захоўвалі евангельскую веру. Ён быў чалавек, які ўдзельнічаў у шматлікіх войнах, камандаваў не толькі артылерыяй, але і флотам, галандскім флотам, дарэчы, у Карыбскім моры. Чалавек, які аб'ехаў палову свету, пакінуў свае ўспаміны. Чалавек, які на сваім уласным досведзе, на сваім уласным арганізме паказаў, як лячыць тыя ці іншыя хваробы. Такі проста дзівосны. Быў знаёмы там і з прынцам там аранскім, і з кардыналам Рышэлье, і з радзівіламі ўсімі, і з каралямі Рэчы Паспалітай. Проста фантастычны чалавек, якога біяграфію можна тут расказваць гадзінамі. Давайте пагаворым. Крыштаф Арцішэўскі і Рэч Паспалітая. Гэта яго радзіма. Нарадзіўся ён у 1592 годзе. Ён нарадзіўся на тэрыторыі Польшчы, але праз тое, што ў Польшчы раней пачалася контррэфармацыя, нарадзіўся ён пратэстанцкай сям'і. Ён вымушаны быў, бацькі ягоныя вымушаны былі уцякаць пад апеку біржанскіх радзівілаў, якія былі патронамі, апекунамі, такімі заступнікамі пратэстантаў у Вялікім княстве Літоўскім, і тут, на гэтых землях, на нашых, ён пражыў даволі значны перыяд свайго жыцця. Аж фактычна да 1622 году. Ён быў такім чалавекам гарачым, быў дуэлянтам. Ён часта біўся на дуэлях, нават забіў аднаго свайго праціўніка, быў вымушаны выязджаць з Рэчы Паспалітай, выгнаны, судом быў выгнаны на баніцыю, таму што забіў подла даволі. І ад гэтага моманту ён ужо ў Рэч Паспалітую вярнуўся толькі напрыканцы свайго жыцця. Вось пачатак яго жыцця ў Рэчы Паспалітай і канец яго жыцця, то бок апошнія 8 гадоў яго жыцця ён зноў быў у Рэчы Паспалітай, змагаўся з войскамі Богдана Хмельніцкага і на баку Януша Радзівіла змагаўся з антырадзівілаўскай кааліцыі. Арцішэўскі і Галяндыя. Калі ён быў выгнаны па баніцы з Рэчы Паспалітай, ён, канешне, паехаў там да сваіх аднаверцаў. Аднаверцы ягоныя, пратэстанты жылі ў Галандыі. Галандыя тады змагалася супраць Гішпаніі, змагалася за сваю незалежнасць. І ўвогуле у заходняй Еўропе ішла 30-гадовая вайна з 1618 до 1648 году. Вось у гэту вайну ён уключыўся. На пачатку ён атрымаў стыпендыю ў Радзівіла, каб вучыцца навігацыі ў Лейдэнскім універсітэце. Мы можам зрабіць такія высновы, што радзівілы хацелі ўласны флот стварыць. Вось ён вучыць навігацыю. У Парыжы ён вучыў артылерыю. Галандцы яго пасылаюць у Бразілію. Бразілія была тады часткова галандскім уладаннем. Там была такая Вест-Індская кампанія пад кіраўніцтвам галандскага губернатара, і з галандцамі ён разам змагаецца супраць гішпанцаў і перамагае там на тэрыторыі Бразіліі. І у тым ліку нейкі час ён камандуе флотам. Ён стварыў першую фактычна такую дакладную мапу Бразіліі і выдаў яе ў Амстэрдаме. Многія дзесяцігоддзі карысталіся мапай Бразіліі Арцішэўскага, калі казаць. Ён стварыў такую легенду і апісанне да яе. Таму можам казаць, што з Галандыяй звязана вялікая частка яго жыцця. Крыштаф і вера. Пэўны момант свайго жыцця ён быў блізкі да Бога, пэўны момант ён аддаляўся да Бога. Яго была такая, калі казаць сённяшняй мовай, хвалямі надыходзіла. А вось у маладосці ён быў, калі з радзівіламі, калі быў у Галандыі, ён быў такі блізкі да веры, калі пераехаў туды ў Бразілію, вера яго астыла. Калі зноў ён вяртаецца, быў прыхільны да веры. Большасць свайго жыцця ён быў пратэстантам, кальвіністам.
Крыштаф Артишеўскі і збору кухцішах. Ёсць такая сувязь, таму што ён быў адным з такіх сваякоў кавячынскіх. А кавячынскія яны былі заснавальнікамі збору кухцішах, вось Мацей Кавячынскі. І таму, канешне, у той ці іншай ступені Артишеўскі быў звязаны з гэтым родам і звязаны вось гэтым зборам. Таму што кухцішы гэта былі адзіным уладанням кавячынскіх. Таму мы можам сказаць, што вось і збор у кухцічах, Галандыя і Бразілія, яны нейкім чынам звязаныя жыццём Крыштафа Артишеўскага ягонымі падарожжамі. Андрусь, што вы думаеце пра ўрокі жыцця? Для мяне самы важны гэта першы урок ягона жыцця. Першы урок ягона жыцця, ён палягае ў тым, што для яго вельмі важны быў асабісты гонар. Гонар, які мае два аспекты. Гэта быў плюс і мінус. Ён адстойваў свой гонар, ён быў чалавекам, які гатовы быў жыццё пакласці за свой гонар, але з іншага боку гэта яго кідала ў розныя такія авантуры. Ён быў проста авантурнікам, ён быў чалавекам, які асабіста пасварыўся з губернатарам галандскім, прынцам Насау, з губернатарам Бразіліі і ледзьве там не разваліў ваенную кампанію, таму што ён быў такім скандалістам. Трэба разумець, што у кожнага чалавека ёсць гонар, не толькі у цябе ці ў мяне. Другі урок важны ягонага жыцця, што, канешне, вера, яна павінна быць стабільнай. Адносіны з Господам павінны паглыбляцца. І вось калі чалавек астывае да Господа, у прынцыпе, ў яго жыцці прыходзяць нейкія такія праблемныя моманты. Хаос такі прыходзіць слушна. І трэці урок ягонага жыцця гэта тое, што ён быў чалавекам, які быў вельмі смелым. Напрыклад, ён не баяўся там нейкія лекі на сабе выпрабоўваць. Ён лічыў, што вось ён, калі яму там суджана там памерці, то ён памрэ, а калі не, то будзе гэты лек выпрабаваны і іншым ён дапаможа. Вось гэта такая смеласць, яна выклікае такую унутраную павагу, што ён гатовы неяк там сабой ахвяраваць. Вось 3 такія ўрокі. Артишеўскі выхоўваўся пры двары Крыштофа Радзівіла Перуна. Як знаўца старабеларускай мовы атрымаў пасаду пісара ў радзівілаўскай канцылярыі. У 1622 годзе кіраваў абаронай Біржанскага замка ад шведаў. У 23-м выехаў у Галандыю. У Лейдэнскім універсітэце вывучаў вайсковую інжынерыю і навігацыю. У 1629 паступіў на службу галандскай заходне-інскай кампаніі. У 30-м пад камандаваннем Артишеўскага былі захоплены гарады Алінда і Рэсіфі, багатай бразільскай правінцыі Пернамбуку і выспа і Тамарака. Подзвігі Крыштафа ў новым свеце былі вядомымі і на радзіме. У 1648 ён вярнуўся і быў прызначаны генералам. У гэтым чыне ён скарыстаў свой вопыт для правядзення рэформаў у галіне артылерыі і вайсковай інжынерыі. Памёр у 1656 і быў пахаваны ў кальвінскай царкве ў Лешне ў Польшчы. Слухаў Андруся і думаў, што ў сярэдзіне кожнага з нас адначасова сябра і вораг. Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!